Вёска-гарадок – одна з самых прыгожых і цікавых на гісторыю мясцін нашага краю. Старадаўняя царква, замчышча, млыны, возера – гэта не поўны пералік таго, што прываблівае сюды людзей. А цяпер у гарадку з'явіцца і алея на беразе возера. Яе заклалі ў гонар 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Пусть вот каждый хотя бы там несколько деревьев посадит, это уже будет личный вклад этого человека, как говорится, в развитие своей родины, значит, в поддержании порядка, озеленения, ведь все-таки лес – это природа, это чистый воздух. Удзел у пасадцы памятнай алеі прынялі прадстаўнікі самых розных калектываў і арганізацый. На пачатку інструктаж па ахове працы і праз пару гадзін пустэча ля возера набыла зусім іншы выгляд. Надвор'е для пасадкі дрэў самае спрыяльнае. Цяпер толькі застаецца падтрымліваць парадак і даць саджанцам пусціць карані на новым месцы. А прадстаўнікі маладзечанскага аддзела па надзвычайных сітуацыях нагадалі ўсім пра абавязковае выкананне правіл пажарнай бяспекі на прыродзе. Бо вясна сёлета халодная і сухая. Сегодня сохраняется сложная обстановка с природными пожарами. И, конечно, большинство из них происходит по причине беспечности. Поэтому, сжигая на территории мусор, необходимо соблюдать установленные требования, о которых мы постоянно говорим. Это 10 метров, постоянный контроль и наличие средств тушения при необходимости. Ля возера ў гарадку высадзілі 150 саджанцаў дробналістай ліпы. Такі від прымяняецца пры пасадцы паркаў, алей, дэкаратыўных афармленняў тэрыторыі. Дрэўцы падросшыя ім па 5 год і прыжыцца павінны хутка. Прывезлі іх з гарадоцкага гадавальніка, так што да зямлі і ўмову саджанцаў адаптацыя поўная адразу. Лет через 10 они уже начнут цвести. Лет 10-15 надо для того, чтобы стало здесь полноценное такое здоровое парковое насаждение. Пасадка алеі – гэта толькі першы этап абуладкавання тэрыторыі возера. Падчас наступнага суботніка работы будуць працягвацца. Ліпавы парк супрацоўнікі маладзечанскага лясгаса плануюць дапоўніць саджанцамі лістоўніцы і клёна. Алла Маркелова, Алеся Ушакова, Алексей Андраевский, МКТВ.